Беларуская нацыянальная ідэя павінна быць балюча. псіхалогіі ката. Смерць! Вы полюбілі зброю. Ёсць гістарычны шанец. Перамагчы Лукашэнку. Такі момант будзе. Закоханы ў Зянону Пазняка. Это лёгкая прыдурачнасць. Давайте по Макдональдс. Есці і не таўсцець. Гэта канал «Жыццё Маліна», меня па-ранейшаму клічуць Мікіта Мелказёраў, і сёння мы знаходзімся ў Варшаве, дзе размаўляем з пісьменніцай Святланай Курс, яна же Ева Віжнавец. Мне вельмі хацелася, я спадзяюся, што у нас атрымалася запісаць вельмі павольную і лампавую размову пра тое, чаму беларусы тытаны, чаму праект рускага свету непаспяховы, чаму старасць вельмі падобна на зіму і чаму праца ў Макдональдсе гэта вельмі і вельмі цяжка. Слава Украіне, жыве Беларусь, пачынаем глядзець. Вы вельмі шмат распавядаеце і разважаеце пра рускі свет. Скажыце мне, ласка, вельмі проста патлумачце, як вы гэта адчуваеце? Чаму руская культура ніякая невялікая і невелічная? Я не ведаю, як у іх так атрымалася. Чаму это такі неўдалы праект ад самага пачатку? Чаму ўжо 700 гадоў яны ўвогуле не могуць выбрацца з гэтага кола гвалту? Ну, а что такое великая русская культура? Вы назовете мне у отказ 5 имен великих письменников, так? И 5 имен великих химиков. Ну, Менделеев, Толстой, скажем так, так? Слухайте, але ў іншых культураў десяткі таких имен. І пры гэтым яны здолелі прыўзняцца з гэтага жахлівага стану. Хто гэта сказаў, я не памятаю. Один навуковец, Гоббс, бадай што сказаў, што нармальны стан чалавечага грамадства – гэта аўтарытарная дыктатура, людаецкая і злобная. І каб выбрацца з гэтага нармальнага стану, трэба моцна папрацаваць. Усе народы, еўрапейскія і еўраатлантычныя, скажем так, папрацавалі над сабой і з гэтага стану хаця б спрабуюць падняцца. А дзе, я вам скажу, падымаецца Расія? Што зрабіла іх руская культура? Она іх прыўзняла з гэтага вось нармальнага гоббсаўскага стану. А раз не прыўзняла, ці можам мы лічыць яшчэ вялікай? Конечно, Гоголь вялікі пісьменнік. Конечно, хто там яшчэ? Толстой таксама можа быць вялікі пісьменнік, і Дастаеўскі. Але сама культура, як з'ява, не, прабачце, не. Она іх ні над чым не падняла. Яны перабываюць у гэтым гоббсаўскім стане вайны супраць усіх і насалоджвання садызмам, злом і садамазахізмам у самых горшых праявах. І ніколі з гэтага не выбіраліся. У іх пастаянна ёсць тайная паліцыя, якая адразае ім вушы, языкі, сажае на табурэткі і на бутэлькі. Пачытайце апісанні сталінскіх катаванняў, апісання, ну, все знаюць, пры Іване Грозным, пры царах. Що тое ж самае, господи, это просто традыцыя народная. Вось у чым іх культура сапраўдная. Вось што ім характэрна. Вы казалі, што, нягледзячы на вялікую рэфлексію і наконт, вы ж па адукацыі, калі не памыляюся, вы і вы павінны былі ехаць працаваць настаўніцай рускай мовы і рускай літаратуры. То бок было нейкае захапленне калісьці рускім праектам? Ды не, это быў камфармізм у значнай ступені, потому что моя мама... Она была выкладчицей, она вучила и российской, и белорусской мове и литературы. И я поступила спочатку в НДЛУ на немецкую мову. А директорка мне сказала, что питает немецкая мова? Российцы завоюют паўсвету, будет хорошая мова на паўсвету. И я, как конформистка, подумала, ну, мова на паўсвету, так мова на паўсвету. Я забрала документы с этой школы юный лингвист и перенесла документы на российское отделение филфаку. Вось. Ну, але вельмі хутка, відаць, у чалавеку столькі ўсяго намешанае. Вельмі хутка я пераключылася назад на беларускую традыцыю. Это было прыкладна на другім курсе. Вы казалі, што за час рэфлексіі наконт нашых усходніх суседзяў вы не змаглі зразумець аднаго псіхалогіі ката. І наколькі я зразумеў, вы лічыце, што вось гэтая псіхалогія ката, яна ў базе гэтага праекта рускага свету. Конечно, безумоўна, што не так. Кожны, хто бачыць вочы, бачыць гэта. Яны вельмі моцна... Яны насуперак свайму розуму радуюцца гэтай псіхалогіі ката і радуюцца катаванням, хаця ім цудоўна вядома, што ў іх няма ні суда, ні следства. Это значыцца, што сёння ты падпадзеш пад руку суседу, ён на цябе данясе, і табе разарвуць задні праход пляшкаю у паліцыі, а потым цябе ж і асудзяць. Але то яшчэ і расстраляюць. Усе яны цудоўна гэта ведаюць. Але вось гэтая радасць са сладастрасція, со сладострастия зла, калі цытаваць Дастаеўскага, яна ў іх ці то ў культурным кодзе, ці то ў гістарычным прызвычаенні, ці то ў чым. Памятаеце, як
Карамазаў старэйшы бацька быў названы злым насекомым. От я цяпер бачу на прасторы Расіі вельмі шмат злых насекомых, гатовых на ўсё. Я приблизно зразумеў, что такое, по-вашаму, там, русский проект. А чым беларускі адрозніваецца? Ну, мы ўсе ведаем, чым ён адрозніваецца. Ён папросту, як зямля і неба, ён папросту добры. Ён скіраваны на сябе, а не на экспансію і на тое, каб ламаць праз калена суседзяў. Беларускі праект накіраваны на ўладкаванне беларускага жыцця і беларускай зямлі, каб у кожнага быў дом, дзеці, бяспека, законнасць і права на самарэалізацыю. Это тое, чаго людзі ў 2020 годзе захацелі. А Кудовіч правильно сказаў, што для беларуса найважнейшая ягоная маёмасць, зямля і дзеці. А гэта ўсё можа быць рэалізаванае толькі ў асяродку свабоды і законнасці. Законнасці. Дзе табе ніхто тебе кватэры не забярэ, вуха не адрэжа, дзяцей не забярэ ў дзетдом, потому што ты палітычна не так выразіўся. Вось у гэтым і розніца, потому што рускаму чалавеку вельмі важна, каб была экспансія расейцаў, каб яны ўвесь час прыходзілі і прымушалі іншыя народы жыць так, як жывуць яны. А ў чым задавальненне? А гэта вы ў іх спытаеце. Я не ведаю. Просто мне вельмі не зразумела, калі у тебя вельмі, конечно, я абагульняю, но у тебя палова краіны сядзіць там з туалетамі по тыпу ачко, да? І ты мог бы накіроўваць вось гэтыя грошы не на ракеты, а на дабрабыт, а ў выніку вось... Я шукала адказ на гэтае пытанне на іх форумах шмат гадоў і знайшла такі адказ. Вы моцны чалавек. Я даследчыца. Ну, по прыродзе сваёй. Я не говорю, што навуковая. Не, я просто цікаўная даследчыца. І вельмі старанная, мушу сказаць. І вось яны... Адзін з іх адказаў на маё пытанне. Ён напісаў, не вашая сабачая справа, што з нашай зямлёй. Хочам, зробім яе добрай. Хочам, засром цалкам. Это не ваша сабачая справа. Галоўнае, што яна наша. Вось вам і адказ. Вы кажаце пра непаспяховасць рускага праекту. Калі я гляжу, это дробязі, але тым не менш, калі там нейкая расійская певіца Асці збірае 3 Мінск-арэны, ці Георгій, ці спадар Леп збірае Мінск-арэну, я думаю, ну, паспяхова атрымліваецца праект. Вся Беларусь нібыта глядзіць на Расію. Чаму не? Таму што калі сваё прытоўчана і выгнана, і забаронена, і школ беларускіх не існуе, і беларуская культура не існуе, забітае ўсё, то свята месца пуста не бывае. Чалавеку патрэбна забава, чалавеку патрэбнае мастацтва, чалавеку серыялы патрэбныя, спевы. Людзі любяць збірацца ўсе разам на стадыёны і слухаць спевы. Калі не будзе свайго альбо заходняга, будуць прыязджаць расійскія зоркі, і людзі будуць на іх хадзіць, таму што чалавек без радасці не жывы. Лепс дык лепс. А не лепс дык не лепс. А ўспомніце лепшыя беларускія часы 90-е і 2000-е. На беларускія канцэрты прыходзілі 1000 людзей, яны былі вельмі паспяховыя. Ну, яшчэ ёсць такая справа, што ніхто не любіць быць з прайгранай справай. У Беларусі створаная такая сістэма, што беларусам павінна быць балюча. Тое, што ты беларус, табе павінна балець. Табе за гэта павінна пастаянна прылятаць. Ты павінен сидзець у турме, з цябе будуць смяяцца за гэта, так? Твае беларускамоўныя ролікі збяруць у 4 разы меней лайкаў. Твою мову не выкладаюць у школах і гэтак далей. Ты як можаш, як Паша Белавуз, за беларускі нацыяналізм на 7 гадоў сесці. Твою справу растопчуць, раздавяць і аб'явяць экстрэмісткамі. Вы ведаеце, што нават старонкі пэн-цэнтра і мовы на нова, невіннейшыя, абвешчаныя цяпер экстрэмісцкімі рэсурсамі, і на іх нельга заходзіць, іх нельга вывучаць, іх нельга цытаваць, імі нельга дзяліцца. Все зроблена для таго, каб беларусам было балюча. А рускім у меру бяспечна. Ну, толькі это ж фальшывая бяспека. Толькі да пары да часу, пакуль табой не зацікавяцца. Можа, і не зацікавяцца, можа, ты ўсё жыццё пражывеш нармальна, на дачы будзеш у выходныя. А цягам тыдня будзеш жыць сямейным сваім нармальным жыццём. Але мы ж усе бачым, якая там якасць жыцця. І чым гэта скончыцца? Пакуль нас яшчэ незалежнасць ратуе. І пакуль нашых мужчын не ловяць і не цягнуць на вайну.
Але гэта можа скончыцца тым, што нас прыраўняюць да расейца рана ці позна. Гэтым павінна скончыцца, калі расійскі праект на Беларусі канчаткова выйграе. А вы заўважце, што пачынаецца абсалютна трацкісцкая сістэма зацягвання рускіх мужикоў на вайну. Гэта калі цябе бяруць за шкірманты і прывозяць ва ўчэбку. Ты думаеш, я звярнуся да праваабаронцаў сродкавай масавай інфармацыі, я растлумачу, што я ўжо не прызыўнік, мала таго, я адслужыў, і я ў прызыў ніяк не трапляю, тым больш у мабілізаваныя не трапляю. А няма ні сродкаў масавай інфармацыі, ні праваабаронцаў. Потым цябе прыводзяць у вучэбку, пачынаюць вучыць і гавораць, ты можаш, скаціна, не вучыцца, но цябе ж першага заб'юць. Ты пачынаеш вучыцца забіваць, каб не забілі цябе. Потым цябе прывозяць на фронт. Ты не хочаш ісці ў мясныя штурмы на украінцаў, і тады цябе бяруць на яму і прымушаюць у гэтай яме масава трахацца, і цябе здымаюць, так, і смяюцца з цябе на тэлефоны. Там такія практыкі. Там з'явілася слова «абнуліць». Это значит забіць чалавека за то, што ён, допустим, паранены, яго трэба было перавязаць і весці ў тыл, а потым плаціць яму за раненне там 4 ці 7 мільёнаў, а яго можна абнуліць на месцы і ўсё. І такіх абнуленняў вельмі шмат там у расійскай арміі. Там ёсць такія практыкі, як саджанне на яму. Там ёсць такія практыкі, як калі ты не пайшоў у атаку альбо вярнуўся з атакі, цэлы з мяснога штурма, адзін з усёй роты, то цябе таксама абнуляць. Альбо калі ты ведаеш штосьці пра камандзіраў, пра карупцыю, пра крадзяжы, пра злачынствы, цябе як сведку абнуляць. У гэты рускі свет мы хочам патрапіць. Ну, толькі не ўсе людзі ўмеюць пралічыць на 2-3 крокі наперад. Зразумела, всем нам уласціва жаданне спрошчваць, да? І вось калі людзі паслухаюць вас, как бы скажуць, ну, Святлана, вы, напэўна, русафобка. Вы як бы гэта маглі пракаментаваць? Я русафобка ў дачыненні да бальшыні расійскага грамадства, которое дало сябе ўцягнуць у фашысцкую ідэалогію. І я вельмі люблю і шаную тых рускіх, которые спрабуюць супраціўляцца гэтаму, таму што іх сітуацыя вельмі цяжкая. Памятаеце, быў такі дэтэктыў свой сярод чужых, чужы сярод сваіх. Вось ім нідзе няма спатолі і спакою. У мяне быў Стас Маркелаў, найсвятлейшы чалавек, якіх я ведала. Праваабаронца, журналіст. Яго ж забілі разам з Анастасіяй Бабурінай свае ж. І такіх там многа. Я нічога не мела супраць эвалюцыі Навальнага, нічога не мела супраць Навальнага. Так яны ж яго закатавалі. Чалавека, які нёс ім надзею на эвалюцыю. Нічога не маю супраць Владзіміра Карамурзы. Евгеній Беркавіч. Там ёсць такія людзі, іх вельмі мала, яны праведнікі у Садоме і Гаморы, і лёс іх папросту там страшны. І супраць іх стаіць 80-90% іхніх жа раз'ятраных суайчыннікаў, якіх на іх зараз і нацкуюць. Ну вось і разбірайцеся, русафобка я ў прынцыпе, ці я русафобка ў дачыненні да тых, хто дазволіў сябе зрабіць страшную лютую біямасу, такую, як былі немцы ў 30-х годах, якім усё падабалася, якія так файна жылі, толькі дымок там трошки пахнуў нехораша са Свенцыма. А так усё добра. Патлумачце, ласка, як беларуска рабіць прывабным? Як, не ведаю, паказваць, што не абавязкова кожнаму сваё, камусьці лепш, да, але ёсць беларуска, ёсць сваё, ёсць цікава, і гэта трэба развіваць. Мы ў неспрыяльных умовах знаходзімся, таму што беларуская рэпрэсаваная і выстаўляная абыяк і не пусканая да чытача, гледача. У школах беларускай мове не вучаць, таму што, як вядома, калі цябе вучаць мове ад дзіцяці, так, над калыскаю, ці хаця б з першага клясы, то гэтым закладваюць любоў у тваё сэрца. А потым зрабіцца беларусам табе прыйдзецца прадзірацца праз чужую закладзеную табе матрыцу, так? Гэта складана. Это цяжка. Як рабіць беларускае прывабным, я не ведаю. Трэба, відаць, рабіць тое, што табе падабаецца, і выкінуць, відаць, на сметніцу ідэю, што ты зробіш беларускае такім прывабным, што ўсе аж пашалеюць. Трэба рабіць тое, што табе самому спадабалася, і рабіць гэта ў кайф. І яшчэ кіравацца, відаць, прынцыпам рабі і кідай у ваду. Мне падабаецца ідэя рабіць тое, што спадабаецца мне самой, і нікому гэта не навязваць. І яшчэ рабіць так, нібыта цябе бачыць увесь час Божыя вочы. Прабачце за такі выраз. І тады ўсё атрымаецца. І вершы атрымаюцца. І яшчэ вельмі беларуская творчасць гэта цярпець і чакаць. Потым будзе добры момант і гістарычнае вакно. Ось тады трэба будзе выстраліць, саскочыць з расейскага воза і кінуцца ў свой уласны лес. І каб гэты расейскі воз больш ніколі не ўзлазіць на яго. Такі момант будзе.
Закон, які бы вы абавязкова ўвялі ў Беларусі першым чынам? Першым чынам я бы адмяніла ўсе навацыі заканадаўчыя пасля 1994 года. Гэта робіцца адным указам. Што рабіць з усімі аўтазакамі? Некалькі аўтазакаў адправіць у музей таталітарызма. Такі музей павінен быць у кожным абласным горадзе, вазіць на іх дзяцей школьных і распавядаць ім пра таталітарызм. Гэта будзе аўтазак-прышчэпка, астатнія пераплавіць. Што рабіць з Акрэсціна? Музей таталітарызму самы галоўны. Што рабіць з рэзідэнцыямі Лукашэнкі? А гэта залежыць ад таго, прыгожыя яны ці брыдкія. Брыдкія ўзарваць, прыгожыя аддаць на патрэбы грамадства. Вам было б цікава пабываць на судзе над Лукашэнкам? Не, ён мне ўжо даўно не цікавы. Чаму вы сказалі аднойчы? Радыё Свабода вам задала пытанне, якую бы кніжку вы параілі Александру Григорьевичу Лукашенко? Вы сказалі, што ніякую, я бы не хацела нават набліжацца да гэтага чалавека. Так, я лічу, што ён безнадзейны. Які вы бачыце працэс люстрацыі? Гэта пытанне не да мяне. Я б стварыла асобны ілюстрацыйны орган і асобныя ілюстрацыйныя суды, таму што кожны мае права ў такіх судах бараніцца. Якім вы бачыце працэс сшывання Беларусі? Праз тое, што ўсё ж таки мне падаецца, што Беларусь і да 20-го, і цяпер зноў эта сістэма розных вельмі бурбалак. Мы з ебацькамі так званымі паразумеемся вельмі проста, калі знікне атмасфера прымусу, гвалту і страху. Што рабіць з усімі помнікамі Леніну? Сплавіць. Як бы вы перайменавалі асноўныя праспекты ў Мінску? Незалежнасці і пераможцаў. Незалежнасці Роман Бандаренко, пераможцаў Ларыса Генеш. Чыім імём вы бы назвалі нацыянальную бібліятэку? Міколы Ермаловіча, які аслеп, пішучы беларускую гісторыю. Ці пяройдзе Беларусь на беларускую мову пры вашым жыцці? Пяройдзе. Але будзе і расійская мова. І я нічога супраць асабліва не маю, бо я супраць прымусу моўнага. Я проста супраць таго, каб мова была гнобленая, высмейваная і спіхваная. Я за тое, каб яна заняла свой годны пасад. Вы працуеце ў музеі войска польскага. Чаму гэта важнае месца для палякаў? Катынскае забойства і катынскае злачынства – гэта, безумоўна, вельмі важнае і сімвалічнае месца для палякаў, таму што яно сімвалізуе ўсё тое, што спрабавала зрабіць расійская імперія ў сваёй і савецкай, у тым ліку, форма з Польшчай. Я памятаю, як пэўны польскі гісторык сказаў, што ідэя была ў тым, каб адрэзаць Польшчы яе польскую галаву і прышыць новую. І катынская трагедыя, яна якраз складалася з таго, каб адрэзаць гэтую галаву, таму што тыя 22 тысячы ці 26 тысяч польскіх афіцэраў і інтэлігенцыі і кіраўнікоў, гэта была ўся вярхушка і смятанка, якая атрымала на той час вышэйшую адукацыю, была элітай. І, канешне, палякі гэтага забыць не маглі. І яны прарабілі страшэнна вялікую працу. Я працую там з вялізнай зайздрасцю і захапленнем, таму што я бы хацела, каб такую працу мы зрабілі ў сябе дома. Таму што ў нас этой працы яшчэ болей. Мы ж пад Расіяй былі даўжэй. Пад Савецкім Саюзам былі даўжэй. Яны назабівалі нашых яшчэ болей, чым палякаў. Мне вельмі хацелася, каб гэтая праца была прароблена ў Беларусі. І я гэта ўспрымаю, першае, як службу Польшчы, краіне, якую я вельмі люблю, якая мяне прыняла, і як вучобу на карысць Беларусі. Таму што я маю таксама не мару, можа быць, намер нават. Калі Беларусь стане свабоднай, то я абавязкова папрацую над аднаўленнем лёсаў, імёнаў і памяці. Вось гэтых такіх жа самых людзей, якія былі забітыя такім жа самым спосабам. Я прачытала кнігу пра эксгумацыі. Як рабіліся эксгумацыі ў Расіі і ва Ўкраіне, там, дзе былі палякі расстраляныя. Як вядома, наш рэжым не пусціў палякаў ні зрабіць ні эксгумацыю, ані тапаграфічнае расследаванне. І вось яны працавалі, допустим, у Медным пад Цверро, там, дзе ляжалі гэтыя пахаванні, альбо у Быкоўні пад Кіевам, альбо у 5-м лесапарку пад Харкавам. Яны мелі магчымасць працаваць у гэтых званых мокрых магілах. Мокрая магіла – гэта калі чалавек не можа ані згніць, ані высушыцца, так? Ён ператвараецца ў так званы тлушчавоск. І дзякуючы гэтаму тлушчавоску захоўваюцца першыя рэчы, якія ёсць пры ім. Нават лісты, паперы, персцёнкі, тое, што ён нахаваў сабе грошы, захоўваюцца нават ягоныя павекі, валасы і бровы. І вось менавіта там, у такіх мокрых магілах, археолагі ў такіх камбінезонах хадзілі ў чалавечым гноі, вось так вось. Вы уяўляеце, які гэта пах, якія гэта небяспекі смерці гэтых археолагаў. Там жа грыбкі, там жа бактэрыі смертаносныя. Яны зрабілі гэтую вялізную працу. Яны вынеслі 30 тысяч прадметаў з гэтых целаў.
А я пытаюся, а дзе нашыя 30 тысяч гэтых целаў? Ды 300 тысяч там знойдзецца, не меней. Мы ж ведаем, як расстрэльвалі ў турмах, як расстрэльвалі ў Курапатах, як расстрэльвалі ў Дражні, у Лошыцы, у парку Чалюскінцаў, на Кабылінай гары пад Воршаю. Усюды мы ведаем. І вось нашыя вот гэтыя мокрыя магілы ніхто яшчэ не даследаваў. Вельмі шмат пытанняў дадатковых. Глядзіце, вы як працуеце? Я правильно разумею, што вы працуеце з архівам? З прадметамі. З прадметамі. Я яшчэ не працую з тым, толькі некалькіх прадметаў апрацоўвала да станых з пахавання. Это называюцца архівалія грабовыя. Я працую толькі з лістамі, якія афіцэры слалі сваім сем'ям. Сем'і адказвалі ім у лагеры савецкія. І я працую з асабістымі дакументамі вось гэтых афіцэраў. Што вас уразіла за апошні час? Я разумею, это эмоцыйна цяжка все ж таки. Это эмоцыйна цяжка, але адначасна і ўзнёсла, таму што я люблю паўтараць, это вельмі банальныя словы, але для мяне яны пражытыя кожнай клеткай, што наш страшны музей гэта не пра смерць і не пра гніенне, это пра каханне. Таму што яны пісалі сваім дзецям і жонкам з такім каханнем, а жонкі і дзеці ім з такім каханнем адказвалі, і бацькі. І ўсе баяліся адзін аднаго напалохаць. І нават з найгоршых умоваў смяротных ім пісалі: як вы, мае дарагія, у мяне ўсё добра, я жывы і сыты. А ў гэты час у яго не было што апрануць, на хрыбет ускласці, не было што з'есці, а сем'і былі, вывозіліся на мёрзлыя землі ў Сібір, Казахстан вывозіліся, і там памерла ад 300 тысяч да 800 тысяч палякаў. Менавіта старых, малых і жанчын, чальцоў сямей польскіх афіцэраў і ўраднікаў. Вы нам паказвалі пусты стэнд, які чакае дадзеных з Беларусі. Што гэта такое? Гэта называецца катынская эпітафія, і там стаяць цяпер 15 табліц, і на гэтых 15 табліцах мастак выбіў уручную такім долатцам спецыяльным шрифтамі такімі, якімі былі ў 30-х гадах на гэтых несмяртэльных медальёнах афіцэраў і салдат, такім жа самым шрифтам, каб гэта было мемарыяльна, выбіў кожнае імя збітага расстралянага паляка. Ёсць там тыя, которые былі расстраляныя ў Расіі і ва Ўкраіне. А 4 скрыжалі чакаюць гэтак званага курапацкага катынскага спісу, беларускага катынскага спісу. Людзей, палякаў, якія былі прывезеныя ў турмы ў Гродні, Брэсце і ў Менску, расстраляныя і пахаваныя ў некалькіх месцах, якія я раней назвала. Гэты катынскі спіс налічвае 3800 польскіх грамадзянаў. А ўжо колькі беларусаў, гэта мы павінны самі палічыць. І палічыць, прычым кожнага. Як вы думаеце, чаму беларускі рэжым не пусціў палякаў да гэтых дадзеных? Таму што яны прамыя наследнікі. Таму што яны цалкам звязаныя з гэтай традыцыяй, таму што гэта частка рускага міра. Рускі мір – гэта частка бальшавіцкай імперіі, гэта частка расійскай імперіі. Гэта ўсё адзін праект. Натуральна, што яны не пусцілі. У рускіх хаця бы быў каротенькі момант, калі Ельцын і Гарбачоў перадалі палякам архівы і пусцілі іх заняцца магіламі, зямлёй. А ў Беларусі такога перыяду не было. Адразу прыйшоў рэжым, і адразу палякаў не пусцілі. Ды нават вы ж бачыце, як яны са сваімі ваююць. Курапацкая гісторыя ўся поўная вось гэтымі гісторыяй змагання. Там то рэстарацыю, то дарогу, то яшчэ якую трасу з халераю хочуць пабудаваць. Это прамыя нашчадкі. Патлумачце, ласка, вельмі проста. Чаму для Беларусі, для яе эвалюцыі, развіцця вельмі важна курапацкая гісторыя? Таму што трэба памятаць, хто цябе ўсіх пазабіваў, каб ён не прыйшоў другі раз ці не забіў. Трэба ведаць, хто твой вораг, трэба ведаць, хто ты такі сам. Калі у цябе няма памяці, так, то ты тулішся да любога бандыта. Ты не ведаеш, хто ты ёсць. А іншыя ведаюць, хто ты ёсць. Цябе ніхто не пашкадуе пасля гэтага. І ў цябе няма шансу на лепшую будучыню. Ты не ведаеш, што азначае свой уласны дом, свая ўласная культура. І ты ўвесь час будзеш заставацца ў чужой арбіце. А тая арбіта, у якой мы цяпер знаходзімся, мы бачым, што гэта за арбіта. Гэта іх традыцыі. Яны ўвесь час выходзяць на адно і тое ж кола. На кола страшнага гвалту, прылюднага гвалту.
Жыць у чужым праекце, у чужым доме, вы што азначае? Не мець памяці пра тое, хто ты, што з сабой было і што зрабілі з тваімі продкамі. А Лукашенко, ён асэнсоўвае, што ён частка чужого праекта? Ці ён думае, што ён круціць нейкі свой праект, нейкае сваё коло? Я думаю, што ён частка таго праекту, але адначасова ён разумее, што ў той праект не трэба ўлазіць цалкам. 2020 год вельмі важны. Таму што, па-першае, ён нас ад Расіі аддзяліў. Ён паказаў, што мы ўсё ж такі не рускія. Ён паказаў, што можа быць, калі нас узяць за шкірманты і ўсунуць у цалкам рускую гісторыю паміж, допустим, рускімі і украінцамі. Дзякуючы нашай незалежнасці, вельмі абкарнанай і вельмі рэпрэсіўнай, але гэта фактычна ўсё ж такі незалежнасць. Дагэтуль нашыя войскі не пайшлі ва Ўкраіну. Дагэтуль, допустим, ісламская дзяржава ці яшчэ хтосьці, хто будзе ладзіць акты ў Расіі, для фармальна мы для іх будзем з'яўляцца адрэзаным кавалкам і іншай адзінкай, разумееце. Нават фармальная, слабая і рэпрэсіўная незалежнасць, яна і то працуе ўжо як невялічкі ахаронны парасон. А ўявіце, каб гэта была цалкавітая поўная незалежнасць. Зараз Александр Лукашенко і ўсе людзі, которые яго падтрымліваюць, вельмі ганарацца двума рэчамі: атамнай зброяй, якая ёсць у Беларусі, і палёт спадарыні Васілеўскай космас. Вось для іх гэта паказнік, што мы выйшлі з лапцей. У іх такія эстэтычныя крытэрыі выйсця з лапцей у нармальны абутак. А для мяне, допустим, выйсце з лапцей, гэта калі мы не падстаўляем сябе пад удары натаўскімі бомбамі у нашыя цэнтры гэтых атамных ракет, там, ці як яны там завуцца, которые нам сюды завязе Расія. Нам же ж давядзецца адказваць. Калі Расія вырашыць выстраліць вось гэтай атамнай зброі ў бок НАТО, куды паляцяць ракеты? У Маскву паляцяць ракеты? Не, яны паляцяць у Беларусь. Мы самі себе падставілі, узяўшы чужую зброю. Гэта раз. А па-другое, што мне космас, скажыце мне, куды паляцела жанчына, калі іншыя жанчыны гніюць жыўцом у турме? Мы ж бачылі, якая Паліна Шарэнда Панасюк. Што яны з ёй зрабілі ў турме? Што яны робяць у турме з Машай Калеснікавай? Ну, добра, Маша Калеснікава, Паліна Шарэнда. А іншыя жанчыны, пра якіх мала хто ведае? Яны іх жыўцом гнояць іх маладосць. Прыўкрасная Катя Андрэева. Ну, прыўкрасны цвяток невінны. Як можна штосьці такое, найлепшае, у чорнай нары загнаіць? Это незразумела. І поэтому і гэты космос, і гэтыя атамныя бомбы — гэта фальшывыя арыентыры. А сапраўдным арыентырам можа быць толькі дабрабыт і свабода чалавека і гарантыя таго, што яму не адрыжуць языкі вуха. Калі мы распачалі тэму абутку, я зроблю комплімент вашым прыўкрасным ментолавым канверсам і шкарпэтам вельмі цікавым. А калі працягваць гэту метафору, вы як лічыце, мы ў якім абутку зараз у Беларусі? Мы ў лапцях? Не. У чым мы? Мы ў хорошым абутку. Мы, можа быць, у канверсах і ў шкарпэтках, а можа быць, у туфельках прыгожых на абцасіку, а можа быць, у дарагіх ботах. Мы ні ў якіх не лапцях. Я ўжо кінула сваю ідэатычную думку, што беларусы недаробленая нацыя. Мы цалкам нармальная, даробленая нацыя, толькі што мы ў кіпцюрах знаходзімся, ў кіпцюрах расійскіх. І мы дастаткова знякроўленыя нацыянальна, і зразумела, чаму мы знякроўленыя нацыянальна. Але ў нас добрыя шансы, таму што мы ўвесь час ухітряемся застацца жывымі. Вось глядзіце, ў 1918 годзе нам удалося абараніць сваю незалежнасць. І з дапамогай гісторыі з БНР, з дапамогай гісторыі са слуцкім збройным чынам мы здолелі паказаць, што мы нацыя, і ў нас была свая рэспубліка ў складзе СССР. І вось гэта хаця і пацерка, хаця і слабая, як бы здавалася, традыцыя перадачы незалежнасці з пакалення ў пакаленнях прыводзіць да таго, што мы ўсё яшчэ жывыя. І што ў нас усё яшчэ ёсць хорошая перспектыва. А дзе, я пытаюся, у вас, допустим, чэркесы? А дзе удмурты, которые гэтыя перспектывы не маюць? А ці паўстануць яны зноў? А што адбылося з буратамі, которых узялі і папалілі ва ўкраінскай вайне, да якой яны ніякага дачынення не маюць? Там ёсць цэлыя раёны і акругі, дзе ні аднаго мужика не спаткаеш. Таму што каго гнаць? Нацменаў гнаць, конечно, першымі на. Таму што нацменаў не шкада.
А вось мы не нацмены, у нас ёсць намінальная, але незалежнасць, намінальная, але дзяржава. Гэта бесцэнная на самой справе рэч. Я лічу таксама, што і музей, якім вы працуеце, гэта бесцэнная рэч, праз тое, што гэта такая вельмі добрая антырэклама Савецкаму Саюзу, у які, на жаль, Беларусь хочуць засунуць, а мне падаецца, што Савецкі Саюз гэта адна з горшых гісторый, у якую трапіла наша краіна. На жаль. Пытанняў некалькі насамрэч, але асноўнае такое. Вы казалі, што вы ўваходзілі ў браму ў свой першы працоўны дзень падкрэсленай такой пацыфісткай, а цяпер вы полюбілі зброю. Патлумачце мне гэты працэс, як он адбыўся. Это не толькі таму, што я працавала ў Катынскім музеі і ў музеі войска польскага. І гэта не працэс, бадай, што эстэтычны. Я б ахвотна абышлася без зброі, калі б гэта было можна. Але я пабачыла, што адбываецца з краінамі, якая не можа абараняцца, якая не мае зброі. Таму што калі Украіна мела зброю цяпер, так, і, можа быць, уласную, не так, як у Беларусі расійскую, а ракеты атамныя, так, то ніхто б не насмеліўся на яе напасці. І цяпер іх пакінулі сам-насам, можна сказаць, са смерцю, дапамагаюць ім вельмі сіроцка і мала, а вось уявіце, каб у яе была зброя. У гэтым свеце пацыфісткай быць – это даваць сябе з'есці. Я перастала быць пацыфісткай. Вы самі зараз чытаеце? Вельмі мала, вельмі рэдка і вельмі спецыфічна. Як гэта вас мяняе? Гэта мяне робіць больш чалавекам, які больш разумее. Калі вы чытаеце? Так. Окей, як соцсеткі мяняюць мысленне? Ачалавечваюць. І халівары, і батхёрды, і все гэта, і бульбасрач ачалавечваюць? Ачалавечваюць, таму што ты сам выбіраеш ступень свайго ўдзелу ў гэтым. Вырашаеш, дзе сысці, дзе забаніць кагосьці, дзе дазволіць сябе абразіць, пакрыўдзіць, а дзе не дазваляць. Вывучаеш свае межы іншага чалавека і вучышся жыць з гэтым, каб не уламлівацца на падворка іншага чалавека. А як кліпавае мысленне мяняецца чалавека? Робіць яго больш крэатыўным і жвавым. Я зайздрошчу вашай здольнасці бачыць ва ўсім пазітыў. Таму што гэта так і ёсць. Чаму зараз трэба перачытваць Быкова? Я б не перачытвала зараз Быкова, ён вас пагрузіць на самае дно. Але калі вы хочаце быць адважным чалавекам і даведацца штосьці большае пра самыя глыбіні беларускага адчаю, а потым яго вынырнуць, то чытайце, калі ласка, Быкова. Для гэтага патрэбна падрыхтоўка, да? Маральная. А што зараз, каб усцешыцца чытаць беларускага? Караткевіча. Вы кажаце, што Беларусь – гэта школа жыць пад ціскам. Менавіта жыць, а не выжываць. Так. Патлумачце мне дэфініцыю, вось гэтую мяжу. Выжываць – гэта калі ты нічога не робіш. Калі ты проста дзень і ноч стараешся выжыць, а калі тут у цябе ёсць нейкая вышэйшая ідэя, адценне вышшага значэння твайго жыцця, так? Хаця б дуля ў кішэні элементарная, разумееце? Это значыцца, што ты жывеш. Это калі ў табе імкненне да свабоды самарэалізацыі не забітае. Вы бачыце, цяпер маніторынг беларускіх раёнак вядзецца. І я ўвесь час у гэтыя маніторынгі хожу. Я бачу людзей, у якіх вытраўлена ўсё імкненне да вышшага. Яны вельмі хутка стареюць і паміраюць. Там ёсць людзі, которым па 36 гадоў, а яны выглядаюць як дзядзькі і цёцькі з 70-х гадоў, прычым которым па 60. Вы ўсе іх ведаеце. Азызлы, шырокі твар, бесформеннае цела. Адказы на пытанні нейкія такія, што відаць, што яны баяцца сказаць лішняе, яны баяцца лишь слова лішняе прамовіць. А якія загалоўкі ў гэтых газетах? А што яны там пішуць? Ля фабрыкі каліяў бачылі лася. Такія там, ведаеце, як гэта пісаў Даўлатаў. Вось да гэтага дайшло. З чалавека выдаўлена ўсё вялікае, ўсё аб'ёмнае, ўсё светлае. Вось што значыцца выжываць і да чаго гэта можа давесці? Тым, што ты будзеш як тая настаўніца падчас выбараў Пуціна на карачках поўзаць вакол урны, і ўсе на цябе такой пабачаць. Усе падумаюць, господі, да што это з табой? Ці можна перамагчы Пуціна? Абавязкова можна перамагчы Пуціна. Яго гісторыя пераможа. Мне здаецца, што расейцы зайшлі на сваё апошняе кола. Я баюся быць кепскай касандрай ці кепскай прарочыцай. Это можа не збыцца цяпер, это можа збыцца пасля. Але яны абяскроўленыя. Яны ўжо не будуць такой імперыі, як былі, таму што іх ужо зрабілася вельмі мала. Яны ж сваіх колькі назабівалі. Мікіта. Памятаеце, былі звесткі, што ў 70-х гадах, калі рака пад Томскам падмыла берагі,
Гэтыя берагі абваліліся. Там было ўтрамбаванне такое Там было людскіх целаў, трамбаванне. да? Сотні тысяч целаў чарапамі ляжалі. І яны закрылі цэлы горад, і цэлы тыдзень вынішчалі і вывозілі гэтыя косці. Вы уяўляеце, як яны абяскровілі ўласную краіну. Між сваіх, перш за ўсё, таўкуць. Так вось, яны абяскровілі ўласную імперыю. Такой колькасцю людзей імперіі не будуюцца, і такой якасцю людзей імперіі не будуюцца. Ёсць гістарычны шанец, і Пуцін будзе пераможаны. Але я не ведаю як. Якім гістарычным механізмам. Яўна не бунтам расійскім бязлітасным, не. Там на бунт цяпер няма крыві, няма свабоды, няма смеласці. Там за бунт вушы рэжуць, каму гэта патрэбна. Адзінага чалавека, які мог прыйсці на змену, яны забілі ў турме. Гэта будзе альбо біялогія, як я думаю, альбо змова. Ці можна перамагчы Лукашэнку? Гэта без дай патрэбы, ён ужо пераможаны гісторыяй часам. Патлумачце. Усё тое, што ён робіць, гэта настолькі другасна і непатрэбна. Вось паглядзіце, ён жа ж з усіх сілоў прымазваецца да ўсіх павестак, таму што яго ўласнай павесткі больш няма. Як толькі ў Расіі штосьці здараецца, напрыклад, у наш бок едзе белы Рено, то Лукашенко выскоквае і гаворыць: гэта я не пусціў. Але памятаеце, як это, калі 90 распачаліся, і ў дамах з'явіліся ВХС-кі, ці камеры, і мем з гэтым дзіцёнкам: меня покажи. Ну так, вы ж заўважце, што ён цяпер, у яго сваёй павесткі няма. Ён нікому не цікавы. І ўвесь час са шпіцом, з гэтым, са сваім, ён прыязджае пагражаць палякам і забраць Сувалкскі калідор. Гэта смешна. Разумееце, з тыранамі ёсць такая штука, што яны, гэта людзі, якія не ўмеюць інакш дасягнуць нічыёй увагі. Калі чалавек можа звярнуць на сябе ўвагу іншых людзей і прыцягнуць да сябе бескарыслівую любоў, увагу і пашану, так, ён не будзе дамагацца гэтага крывавымі метадамі. Ён не будзе раздувацца ад людскіх слёз, гора, заядаць чужы век. А яны хочуць быць вялікімі за любы кошт, нават за такі. Але парадаксальным чынам іхная смешнасць, дробязнасць нікуды не дзяецца. Калі паглядзець на Александра Григорьевича Лукашэнку і Владимира Владимировича Путіна, то мы ж усё роўна бачым, у чым яны жалкія і чаму яны гэтага не могуць знесці. Таму што яны занадта сур'ёзна да сябе ставяцца і таму што яны занадта пустыя. Вось калі мы глядзім на сябе, і мы бачым, што ў нас ёсць лішняя вага, недахоп ведаў, можа не такі які-небудзь нос, можа адзетыя мы бедна. Ну, карацей кажучы, мы нелепыя і жалкія, і смешныя ў чымсьці, але нас гэта не дэзавуюе як людзей. Гэта робіць нас людзьмі, мне падаецца. Гэта робіць нас людзьмі, нам это не замінае. А яны за гэта гатовыя іншым помсціць. Яны хочуць быць найвялікшымі, найзаўважнейшымі, найталенавіцейшымі. Вы заўважце, колькі яны сабе прыпісваюць сацыяльных роляў, што адзін, што другі, што трэці. І швец, і жнец, і плотнік, і сталяр, і пагранічнік, хакеіст, кіно здымае. Марскі пехацінец. Гэта ўсё спроба мець хаця б які-небудзь твар. Разумееце? А твару там няма, і сутнасці там няма. Я разумею, што гэта такая тэрыторыя невядомасці, на якую я прапаную вам ступіць наконт гэтых прагнозаў, але гэта хутчэй пытанне пра, не ведаю, матывацыю вашага аптымізму. Чаму вы верыце ў беларусаў? Пры тым, што можна зафіксавацца, это факт. Всё кепска, всё вельмі складана. Але вы называеце беларусаў тытанамі пры гэтым. Чаму? Ну, таму што даволі цяжка жыць у салянай кіслаце і не растварацца ў ёй. А у нас атрымліваецца? Так, у нас атрымліваецца яшчэ і як. Мне было такое, што я гаварыла, што беларускую ідэю не заб'еш, пакуль яе носьбітаў не пачнеш забіваць фізычна, вось толькі тады. Як гэта было ў 1930-х гадах. Я была такая дурная, я думала, што яны не пачнуць забіваць фізычна, а яны пачалі. Таму што Алесь Пушкін быў забіты не выпадкова, закатаваны да смерці. Таму што Алесь Пушкін, пачынаючы з 1983 года, ён, нават калі ніхто не выходзіў, ніхто не ведаў пра той БНР, ён выходзіў з плакатамі да Дома друку ў Мінску адзін на 10-мільённы народ. Канешне, яны замарылі яго. Ну, але я паўтару сваю думку, пакуль не пачнуць забіваць носьбітаў беларускай ідэі фізычна, масава, дагэтуль беларуская ідэя, беларускае жыццё будзе стаяць. Вы неяк сказалі, што база, нават не так, вы сказалі, што беларуская нацыянальная ідэя – гэта любоў. Можете пашырыць гэтую думку? Не магу. Не знаю, што сказаць. Это любоў, да і ўсё.
А што яшчэ на свеце ёсць такога хорошага, як любоў да сябе, да іншага чалавека, да сваёй краіны, да таго, што ты робіш, да пачуцця гумару іншага чалавека, напрыклад, да прыроды. Гэта тое, што цябе робіць, па-першае, чалавекам, па-другое, робіць цябе творцам, а па-другое, кожны дзень табе радасць дае. Вот беларуская крыўда, про якую яшчэ Ян Купала пісаў, как-то успрымаць, што гэта нібыта нацыянальны бренд, непрыемна. Але я разумею, што яна просто накопліваецца, хаця бы праз стомленасць, таму што весь час жыць пад ціскам гэта небяспечна, як мінімум. Як вы ставіцеся да гэтай крыўды, як да нацыянальнай рысы нашай? Яна павінна быць, каб мы потым маглі атрымаць кампенсацыю, але засяроджвацца на ёй не варта, трэба глядзець на перспектывы болей, чым на крыўду. Крыўда можа быць прад'яўленая для таго, каб атрымаць кампенсацыю, але яна не можа вызначаць чалавека. Чалавек не можа ўвесь складацца з крыўды. Мне здаецца, это было б, калі б жыць толькі помстаю, крыўдаю, горыччу, то это азначае, што ты сам сябе крыўдзіш парадаксальным чынам, бо не даеш сабе магчымасці быць шчаслівым тут і цяпер. Але для гэтага патрэбна умець дараваць. Не, чаму можна яе схаваць у кішэню і прытрымаць да лепшых часоў? Ёсць рэчы, якія дараваць немагчыма. Наколькі вы шчаслівыя цяпер? 85%. Мне спадабалася ваши разважанні наконт таго, як вы сабе гэта дазваляеце. Як вы прыйшлі да гэтага? Чаму у сённяшнія часы можна быць шчаслівым беларусам? Напляваць на думку іншых людзей. Не пляваць фізічна, так? А не глядзець, што табе скажуць, а што ж ты свіня такая шчаслівая? А ты ведаеш, што палітвязні цяпер гніюць у турмах? Я ведаю. Што я магу зрабіць з гэтым? Я магу змагацца з гэтым нейкім чынам, так? І людзі ж змагаюцца. Але чым будзе лепей палітвязням, калі я буду таксама сядзець у турме свайго смутку пастаянна? Яно ж жыццё, яно адно, і ты будзеш сядзець у сваім смутку, расчаваць вакол сябе смутак, рабіць смутнымі іншых людзей навокал, псаваць іх экалогію унутраную і знешнюю, так? Псаваць сваю экалогію, пазбаўляць сябе магчымасці радавацца тваім блізкім. І гэта неправільны шлях. Мне здаецца, трэба дазволіць сабе быць чалавекам ва ўсёй амплітудзе. Вось ты ідзеш, і табе захацелася сала і салёных гуркоў. Ідзі і з'еш сала і салёныя гуркі. Потым ты ідзеш і думаеш, усё прапала. Наша Беларусь нешчасная, наша краіна загінула, Расія зараз прыйдзе. І ты плачаш як бабёр, так? Ідзі і плач як бабёр. Хочаш даць грошы палітвязню альбо даць украінцам на дрон? Ідзі і дай. Будь чалавекам напоўніцу, і толькі тады ты будзеш шчаслівым. А калі нехта будзе твае пачуцці, эмоцыі і перажыванні цэнзурыраваць, это азначае, што ты ўжо не свабодны чалавек, і ты аддаеш сваю свабоду камусьці, сваё шчасце аддаеш камусьці. А скажыце, ласка, як вы былі закоханы ў Зянона Пазняка? Была і была. Мала памылак было ў жыцці. Зянон Пазняк, прыкладу, 1900, не ведаю, 92-го, 4-го. Гэта сапраўды рок-стар? Я памятаю, як у ягоных прыгожых доўгіх руках курапацкі пясок і косці. І я зразумела значэнне таго, што яны зрабілі са Шмыгалёвым. В этом месте некоторые люди вспоминают, что тут брахали собаки. Место закрывалось на браму. И сюда привозили людей чорнымі воронамі альбо грузовиками, асуджаных на смерць. Ён для мяне зрабіўся героем. І ён для мяне зрабіўся героем, калі напісаў у 1994 годзе свой культавы артыкул, што Расія – гэта вайна і што расійская імперыя – гэта фашысцкая імперія. Чаму гэта трэба чытаць? Тому што яно ўсё так і застаецца. Але вы не ўяўляеце, наколькі грамадства тады не было не гатовае. Вось яшчэ адная крыніца майго аптымізму. Калі ён вылез з гэтым артыкулам, ён здаўся ўсім гарадскім вар'ятам. Ніхто гэтага не мог прыняць. У глыбіні душы я і сама думала, з фашызмам тут трохі неяк перастараўся. Але на самой справе цяпер уже усе пра гэта ведаюць. Гэта зрабілася амаль што агульным месцам. Усе ва ўсім свеце гэта нармальная ідэя, таму што яны сябе паказалі. А ён у гэтым артыкуле быў дастаткова бязлітасным. І, дарэчы, многія гавораць. Вось, ён сабе моцна падгадзіў, і Беларускаму народнаму фронту вельмі падгадзіў, бо грамадства да гэтага не было гатовае. Грамадства, можа, і ніколі да гэтага не будзе гатовае, калі гэтага не прамаўляць. А калі прамовіш гэта раз, два, тры, чатыры, пяць, шэсць. І вось пасля гэтых ягоных учынкаў, як я магла не закахацца? А вы зараз расчараваны ў Зяноне? У значнай ступені так. Гэта пра што?
Про тое, што все стареюць, про тое, што людзі мяняюцца, про тое, што кожны можа зрабіць памылку, ці нейкі ваш унутраны працэс? Ну, мне не падабаецца, не ведаю, ці Зянон Станіславович гэтым займаецца, ці ягонае атачэнне. Мне не падабаецца, што ў іх усе ворагі, агенты. Яшчэ мне не падабаецца, якім тонам яны гаварылі пра жанчыну, пра абраную прэзідэнтку Рэспублікі Беларусі спадарню Ціханаўскую. Калі пра яе гавораць, што яна кухарка, котлетніца, што яна картавіць на «Р», што ў яе непрыгожае прозвішча. І потым, калі яны, хто не вылезе, так усё ім кепска, усё ім нядобра. І што яны б'юць ніжэй за пас. Разумееце, можна ж крытыкаваць палітычныя погляды, але нельга біць людзей ніжэй паса, здзекавацца з іхняй знешнасці, з іхняй біяграфіі і гэтак далей. Гэта, па-моему, так агідна. Я ввогуле не разумею, як людзі малі так падаць глыбока. Это ж былі высакародныя людзі, я іх усіх памятаю. Некаторыя здолелі такімі застацца, некаторымі не. Я іх не крытыкую, Божа збаў. Я проста ад такіх людзей адварочваюся ментальна. Думаю, ну і Бог з вамі. Вы казалі пра тое, што гэта вялікая, вельмі добрая праца, значная праца і кіраваць краіны, і гатаваць котлеты. Так. А чаму? А што хорошыя котлеты кожны, па-вашаму, можа прыгатаваць? Не. Я вельмі люблю котлеты, таму я шаную гэтую працу. Гэта вельмі цяжкая праца. У мяне, напрыклад, на жаль, ні разу не выйшлі котлеты аднолькавага смаку. Ведаеце, майстэрства яшчэ ж у тым, каб гэтыя котлеты былі кожны раз сюрпрыз, так? Сюрпрыз. Котлеты сюрприз, да? То разлезуцца, то кіслыя, то горкія, то салёныя. Увогуле, я нават пайшла з адчаю нават на такі трюк, як пачала дадаваць маянез. Я лічу, што это нечэсны ход і гульня ніжэй паса. Трэба зрабіць без маянеза, каб смачна. Скажіть, ласка, як вы лічыце, з вашага пункту гледжання, вось гісторыя пра саннікава і котлеты, гэта што? Гэта хамства, гэта супадзенне, гэта сексізм? Это глупства. Это калі ў чалавеку злосць узяла верх над розумам. А што гэта як не глупства? І ввогуле, такімі выказваннямі чалавек сябе заваюе сваё жыццё і сваю рэпутацыю. І што гэта як не глупства? Я не магу сабе ўявіць, наколькі трэба быць сляпым, каб так падрываць сабе рэпутацыю і псаваць на каралёг. Мне падаецца, што у вас няхай 2 кніжкі, няхай танюсенькія, але з вельмі крутымі назвамі. І в рэцэнзіях на вас пісалі, што вы пішаце пра складаных, не заўсёды шчаслівых жанчын, якія тым не менш змагаюцца з абставінамі, у якія іх памяшчае краіна дробнай сволачы. Што такое краіна дробнай сволачы? Это краіна, которая не дае табе расці і развівацца. Калі цябе гнобіць з усіх сілоў, і якой ты патрэбен як мяса, маса, жаўнер, фальсіфікатар у школах. І якая душыць табе ўсё тое, што не патрэбна, альбо стараецца яго адрэзаць, выэлімінаваць. А калі ты не паддаешся, то яна цябе гноіць у чхнурах. Вы праз гэта ў 96-м годзе полюбілі пераварочваць міліцэйскія машыны? Азарт быў, маладая была. Я думала, што мы хутка пераможам. Пасля 95-го года, пасля рэферэндума 95-го года, ганебнага страшнага рэферэндума, які мне амаль хрыбет зламаў, 96-й год быў годам надзеі для мяне. Ну, паварочала трошкі. Я ж не адна была, калі што адказнасць трэба дзяліць на 10, 15, нас многа было. А як гэта адбывалася? Ну, тэхнічна. Разгойдвалі, так. Ну вот, як вы кубіку ў дзяцінстве разгойдвалі. Разгойдвалі і ўрэшце рэшт перавярнулі. Пытанне чалавеку, які выйграў гідройца, які быў журы гідройца. Парайце-ка, ласка, 5 беларускіх кніжак. Сучасных? Якіх заўгодна. Я не буду раіць сучасных кніжак, ну, хаця б таму, што няхай сам кожны чалавек выбірае сабе сучасныя кніжкі, якія хоча. Я назыву вечныя кніжкі, якія ў мяне дома знаходзяцца. Гэта Ян Баршчэўскі, Беларусь у фантастычных апавяданнях. Гэта 8 том Караткевіча, беленькі такі, дзе ўсе ягоныя вершы. Гэта Іван Мілеш, трылогія, «Людзі на балоце», ну, і гэтак далей. Гэта «Восень» Тацяны Сапач. І гэта, безумоўна, «Вянок» Максіма Богдановича, які можна будзе перачытваць у самыя цяжкія моманты жыцця. Здаецца, іх было 5. Калі не 5, то я скажу, што часамі мне яшчэ вельмі дапамагае дзіцячая кніжка Івана Сяркова «Мы з Санькам у тыле ворага». Вы калісьці сказалі, што у вас ёсць вялікае жаданне, калі была магчымасць такая тэарэтычна, сустрэцца з Іванам Мелешам. Чаму?
Таму што мы абодва з Палесся, таму што мы абодва змрочныя, прымхлівыя, кахлівыя, то бок любвеабільныя. Гэта я ў ім бачу і спасцігаю. І потым нам бы вельмі добра паразмаўлялася пра русіфікацыю і пра яе спосабы і этапы. Вось гэта я пра Івана Мележа зразумела. Я ўпэўненая, што ён выпісаў у Васілю Дзядліку змрочным нелюдзімым чалавеку з вялікай глыбінёй нейкую сваё, можа быць, нават і альтер-эго. А мне такія людзі цікавыя. 5 кніжак з сусветнай літаратуры, які вы маглі бы параіць. Туве Янсен, усё пра мумітроляў. А чаму? Там опісаныя ўсе тыпы чалавечых дзівацтваў і характараў. Усе 38 тыпаў чалавека. Гэта толькі прыкідваецца дзіцячай літаратурай, на самой справе гэта не дзіцячая літаратура, а і дзіцячая літаратура і вялікая энцыклапедыя характараў. Потым Агата Крысці «Оріент-экспрэс», таму што вялікую Агату трэба прачытаць хаця бы раз у жыцці. Потым «Пералётны шынок» Честертона, гэта ўжо 3, здаецца. Што яшчэ? Адзін з раманаў Джейн Остін. Абавязкова, гэта будзе 4. А чаму? Чалавекаведзенне. Незменнасць, добрае пачуццё гумару, здольнасць жыць у любых абставінах, быць адначасна сціплым і вымагальным чалавекам. То бок знешне сціплым, але ўнутрана вымагальным. І мець прынцып пры гэтым. Ангельская літаратура менавіта гэтым і славіцца. А што ж вам 5 назваць, я не ведаю. Давайце Толкін, няхай будзе трылогія. Яна дапамагае жыць у таталітарызме. Толкін, я правильно разумею, што трылогія, яна антымілітарысцкая сама па сабе? Антытаталітарная. Яна якраз не антымілітарысцкая, яна якраз не пацыфісцкая, на пра змаганне. І мне вельмі падабаецца тое, што сказаў Арагорн, што нам не перамагчы, але мы ўступім у бітву ўсё адно. Гэта правільна. Я апошнім часам полюбіў пытанне пра траўмаванасць беларусаў у правінцыі. Наколькі я разумею, для вас гэта не актуальна. Таму што калі вы распачынаеце казаць пра сваю вёску, то гэта дзяцінства. І гэта такі вялікі струмень цяпла. Правильно? Правильно. Это было вельмі шчаслівае жыццё. Я б хацела яго працягнуць. Па магчымасці як наймага хутчэй. Я б хацела вярнуцца. Бізнес-праект не свой патлумачце, калі ласка. Навошта вам паб у сваёй вёсцы родной, і што і кур вы яшчэ здобна хацелі б расціць? Потому што я бачыла, як гэтых кур гадаваў спадар Лявон Тарасевіч, Лёнік Тарасевіч, і мне яны дзіка спадабаліся з гэтымі сваімі калматымі нагамі. Яны б хадзілі па двару, радавалі. А яны такі в штаніках, да? Да, ў штаніках, менавіта ў такіх панталончыках. Неслі б мне адначасова яйкі, ўжо было б што падаваць у пабе, закусваць. Брат бы стаяў, допустим, за прылаўкам. Я бы хадзіла, збірала посуд у клятчастым фартушку, з усімі бы размаўляла, і ніколі б не была ні дастаткова п'янай, ні дастаткова цвярозай. І гэта было прекраснае жыццё. Недастаткова п'янай, недастаткова цвярозай, это ірландская нешта, не? Дакладна. Да. Это ірландская формула, але яна ж беларуская. Ага. Ну, я чуў, што вельмі Беларусь і Ірланда, яны вельмі падобныя. Слухайте, а нейкі шынок вось у вашым дзяцінстве быў, ці Савецкі Саюз не даваў такіх рэчаў? Ніякіх такіх рэчаў не было. У нас было 3 магазины, 3 крамы. Жалезная крама, там прадавалі вілы, цвікі. Для бунта. Гаспадарчае мыло. Ну, ўсё. Можна і вяроўкі. Бунт, а потым, каб цябе павесілі на вяроўцы з мылам гаспадарчым. Вось. Гэтай крамы я не любіла. І было яшчэ дзе сталоўка збоку, калгасная. Там прадавалі хлебныя котлеты, я іх страшна любіла. Яны былі смачнейшыя за сапраўднае мяса ў маім дзіцячым разуменні. На першым паверсе было прадуктовае, а на версе была цацачная крама, промтавары так званы. Ну, то бок, адна крама і другая крама. Дык вось маё Эльдарадо было тут. А распівалі ўсе ў дварах, на падворках, у лесе, у пікніку, прыходзячы ў госці ў альтанках, таемна на месцы працы і гэтак далей. Скажите, ласка, наколькі гэта апісанне першага тэлевізара у вёсцы, яно мне прям заварожвае проста. Сапраўды гэтыя дзеды прыходзілі і крычалі пра чарцей? Так. Намалюйце мне, ласка, як гэта выглядала. Гэта прыблізна такой вось пакойчык, у якім галоўнае месца гэта тэлевізар. Это наша хата была.
Яна была вельмі маленькая. Там быў першы пакой цёмны, альбо сенцы, першы пакой цёмны і другі светлы пакой. Дзе ўся гэта дзея адбывалася? Стаяў маленькі тэлевізар. Яны прыходзілі паўкругам на ўсіх крэслах рассядаліся. Яны былі ўжо вельмі старыя. Усе у дзеда Костуся Жура нават была сківіца ўстаўна, ён мяне часамі палохаў ёй даставаючы. Усе яны сядзелі з кіямі, і дзяды і бабы, тому што это былі людзі 1892 года, допустим, нараджэння. Вот так вот. Вот так вот сядзелі і пазіралі. Ага. І дзед Костусь Жур крычаў, альбо хто-нибудь іншы: гляньце, гляньце, гэта ж чэрці, гэта былі балерыны, допустим. Яны як заварожаныя на чарцей пазіралі. Вось я сядзела і слухала іхныя размовы. А як яны размаўлялі? Вось просто вы кажаце про тое, што вы вельмі хацеліся, это таксама вельмі лірычна і вельмі прывабна гучыць, хацелася бы апынуцца на нейкім рыначку у сваім раёне, каб паслухаць проста гаворку. Як яны размаўлялі? Пра вельмі простыя рэчы і вельмі беларускай мовай. Яны размаўлялі. Это інтанацыі нейкія? Это інтанацыі, безумоўна. Гэта інтанацыі, гэта шапялявенне. Вы ж адчуваеце, як я шапяляўлю, так? Гэта сіне-зялёныя водарасці, то бок секанні, зяканні, свісцячыя, шыпячыя беларускія. Там заўсёды гэта было. Інтанацыі вельмі багатыя, інтанацыі вельмі багатая лексычныя слаі, вельмі шмат прымавак, прыказак, а яшчэ вялізная колькасць рэгіянальнай гісторыі. Вы ж ведаеце, што ў кожнай мясцовасці, допустим, ёсць свае прымаўкі пра якога-нибудь дурачка. Напрыклад, адзілася як пастухова Ганна. А пастух – это самы бедны чалавек у вёсцы. Ягоная дачка абыяк апраналася і нічога не ўмела, бо ён папросту жабрак быў. Ну вось такія героі, як пастухова Ганна ці Мажэйка. Напрыклад, калі хтосьці многа чытаў, то яго называлі Мажэйкам у нас у вёсцы. Чаму? А ён чытаў і звар'яцеў. Ну вось, і ты сядзіш сярод гэтага ўсяго, а яны яшчэ пераскокваюць. Хто каго ацяліўся, хто калі жаніўся, потым на вайну пяройдуць, потым хто да каго ходзіць, хто з кім кахаецца, хто каго пабіў. І гэта такія размовы, это такая пастаянная плынь, вельмі цікава сядзець. А яшчэ яны казкі расказвалі, былічкі расказвалі, страшныя легенды расказвалі. Я нават памятаю сваю любімую гісторыю, я 100 разоў уже расказвала, але мне ўсё яшчэ падабаецца. Я гуляла ў варону маленькая, якая крадзе дзетак. Ну, відаць, яны ж нешта такое расказвалі, бо адкуль бы я гэта взяла. Я взяла кій чысці ў рот і хадзіла і дзюбала гэтай кіём, як дзюбай па зямлі, і падбіралася да сваіх лялек. І раптам гэтая палка сарвалася і параніла мне нёба. У мяне быў поўны рот крыві, і я закрычала: кроў, кроў. А яны мне сказалі: бачыш, вось крумкачы гавораць кроў, кроў, і ты, як той крумкач, перастань раўсці. Так яны мне сказалі. І для мяне гэта ўсё злілося в адной гісторыі. То, як гаворыць крумкач, кроў, кроў, то, як я гуляла ў крумкача і крала дзетак. Гэтыя старыя людзі абапертыя на палкі. Гэтая цёмная наша хата, дзе яшчэ электрычнасці тады не было некаторы час перад тым, як мы купілі тэлевізор. Я памятаю, як правады вялі па сценах просто, так, па абярвёнах. Зараз гэта модна, выводзіць камунікацыі. Ну вось, модна тады не было, але ў нас так было. Слухайце, а вы не вельмі любіце распавядаць пра сваю кнігу? Не. Але у яе вельмі крутая назва. І патлумачце мне, як вы гэта разумееце, вось гэту прыказку: па што ідзеш воўча? Па астатняе. Гэта жэрсць і безлітаснасць ёсць у гэтым. Ёсць, так? Ёсць. Па што ідзеш воўча, па астатняе, так гучыць уся прымаўка. Это як дыялог гучыць, так? Ты яго пытаешся: па што ідзеш воўча, яна гаворыць: па астатняе. Вось мне здаецца, што гісторыя з намі так абышлася, з аднаго боку. А з другога боку, з пункту гледжання ваўка, ён у сваім праве. Ён ідзе забраць усё. Таму што яму гэта належыць, таму што ён воўк. Ну, карацей, шматпланавая такая гісторыя. І я не магла прыдумаць назву, але я ўзяла гэта як у якасці эпіграфа. І тады Алена Козлова сказала, што ёй падабаецца, каб гэта было не эпіграфам, але назвай. І я ж цалкам пагадзілася. Так што можна сказаць, што гэта яе ідэя. Вы адбіваецеся ад таго, што вам часцяком кажуць, што вы пра вёску распавядаеце жудасна. Ну, то бок, как бытавым тонам нібыта распавядаеце вельмі жудасныя рэчы. І пра тое, што нібыта кніжка у вас жудасная і гэтак далей, гэтак далей. Я у той бок не пайду. Мне вельмі цікава вашы словы пра тое, што вёска, беларуская вёска, гэта вельмі кароткая маладосць. Чаму так? Гэта працяжкасць жыцця?
Про яго складанасці? Это пра цяжкасць жыцця, ягонай складанасці і таго, верагодна, што не ведаю, як цяпер, але таго, што людзі вельмі там хутка трацяць перспектыву, відаць, ці што. І яны думаюць, яны пачынаюць жыць дзень за днём. У пэўным сэнсе гэта шчаслівае жыццё, жыць адным днём, ведаеце? Пасадзіць, напрыклад, кветкі вакол сваёй хаты, так? І глядзець, як яны паступова падыходзяць да восені і паміраюць. Потым бачыць сваё падворка голым, потым бачыць сваё падворка зарослым садавінай і гароднінай. І там вельмі многа радасці. І гэта можна жыць адным днём. Але гэтая знясільваючая праца, верагодна, у некаторай ступені алкагалізацыі людзей хутка даводзіць да знішчэння. Я недавно даведалася, што памерла прыўкраснейшая жанчына, маладая жанчына, моя класная. Яна была толькі на некалькі гадоў старэйшая за мяне. І там вельмі шмат людзей паміраюць вельмі рана. Я дакладна гэта ведаю, калі стэлефановаюся са сваёй сям'ёй. І маладосць там каротка, бо вельмі хутка прыходзяць абавязкі. Гэта цяжкая праца. Звычайна гэта праца на 2 змены, таму што ты адпрацоўваеш сваё на працы на асноўнай, а потым прыходзіш на гаспадарку. Вельмі мала часу на тое, каб спыніцца, падумаць пра штосьці, падняць галаву ад раллі, паглядзець у неба. Але я яшчэ раз гавару, это адначасовае і вельмі шчаслівае жыццё, таму што ты ўвесь час на прыродзе. Але і шмат цёмных з'яваў, садызму, жорсткасці. Вельмі проста. Чаму беларуская вёска п'е? Сутнасць перспектывы. Вы казалі, што перспектыва ў беларускай вёскі з'явіцца праз тое, што там ёй дадуць свабоду, ёй дадуць там вялікую дэмакратыю. Вельмі філасофскае пытанне. А наколькі людзі ў сённяшнім сваім стане гатовы да свабоды і да дэмакратыі? Таму што гэта ўсё прадугледжвае і змену жыцця, і вялікую адказнасць. Пойдуць у школу і атрымаюць іншыя веды. Будуць бачыць іншых людзей, будуць браць іх прыклад. Распрастаюць плечы ў рэшце рэшты. Ведаеце, ёсць людзі, которые цяпер цудоўна жывуць. І працуюць, і вучацца, і выязджаюць у іншыя краіны. Але ўвогуле гэты гнітлівы стан, ён жа ж захоўваецца да адсутнасць несвабоды. Пачытайце, калі ласка, раёнкі, вам усё стане ясна. Альбо паглядзіце, ёсць такая сцэна, жахлівая. Гэта было дзесьці пад Буда Кашалёвым. І на мяне гэты фільм стварыў вельмі вялікае ўражанне. Ён доўжыцца 10-40 секунд. Там 2 райкомаўскія цёткі, такія увесістыя, як грушы, прыехалі на ферму. На ферме відаць, што цёмна-зялёная такая гнітлівая фарба да сярэдзіны сцен пафарбаваная, можа яшчэ ў 70-х. Пабітая як кулямі, там ужо кавалкі адвальваюцца. Усё цёмна, брыдка. На гэтым фоне стаіць лава пад цёмнай сцяной. Это, відаць, нейкі калідорчык на ферме, каровы там, а тут, типа, у іх пакой адпачынку, але вось такі страшны. Сядзяць 3 людзей у гэтых брыдкіх сваіх спецовках. Апусцілі вось так рукі, звесілі галовы. А райвыканкамаўскія грушы спяваюць ім: «Птица счастья завтрашнего дня». Я пазнала вось гэта ўсё. Чалавек можа сам не ведаць, наколькі ён у гнятлівай сітуацыі, так? Але душу ж не падманеш, і клімат, ён жа прапітвае ўсё і пранізвае ўсё. Апошняя пра вёску. Вам не падаецца, што ўсё ж таки беларуская вёска сённяшняя, яна за Лукашэнку? Мне нічога падобнага не падаецца, потому што я даўно там не была гэта раз, а па-другое, калі я там ужо была, то яна моцна змяніла сваю думку. А цяпер я не ведаю, мне няма сацыялогіі, я там не бываю. Это па-першае. А па-другое, людзі не маюць ніякага выбару. Людзі павінны жыць так, каб не высоўвацца. Бо як высунешся, то цябе зганаяць вельмі хутка. Там, дзе ўсе людзі, дзе людзей мала, і ўсе адзін аднаго ведаюць, а начальнік азначае вельмі шмат, многія будуць проста як партызаны маўчаць да апошняга дня свайго жыцця. А калі ты ім дасі магчымасць, ось тады яны распрастаюцца і зоймуцца сваёй справай. Якую песню вы напеваеце апошнім часам? Серыял ангельскага, который называется «Penny Dreadful». Гэта песня Ванессы. Апошняя кніга, якая вас уразіла? Біблія. Чым? Перачытваю. Гэта настройвае на адпаведны лад і дазваляе зразумець рэальны маштаб рэчаў. Апошні серыял, які вас уразіў? «Penny Dreadful».
Ага. Пра што ён распавядзіце? Прадайце нам яго. Гэта віктарыянскі Лондон, і ў ім сабраліся ўсе вельмі вытанчаныя зладзеі з таго свету: граф Дракула, Дарыян Грэй, Патрашыцель і іншыя. І гэта вельмі пры гэтым лірычны, тонкі і геніяльны серыял з суперангельскімі акторамі. Галоўная цікавостка, якая вас здзівіла за апошні час? Што каты бачаць нас у якасці паласатых тыграў, таму што ў нас ёсць нейкія там лініі цеплавыя, так? І яны іх адрозніваюць, і мы выглядаем як паласатыя тыгры і іх субраці вялікія. Вы можете выбраць одну суперздольнасць. Што гэта можа быць? Есці і не таўсцець. Яно, адзін прадстаўнік беларускай літаратуры, з якім бы вы схадзілі на каву? Боже, гэта так складана. Это так складана. Окей, вы можете сабраць застолле. З жывымі я ўжо хадзіла з усімі, з кім хацела. А з мёртвымі я бы пайшла з Пятром Васючэнкам. Геніяльны абсолютна празаік, мала ацэнены. Адзін прадстаўнік сусветнай літаратуры, з якім бы вы схадзілі на каву? Халера, боже мой. З Чэстертонам пашла бы я на каву. Чаму? Мы б з ім размаўлялі пра сентыментальныя рэчы. Пра каталіцкую рэлігію, пра дом і пра пачуццё радасці. Што бы вы сказалі іншапланетнікам, каб яны забралі Лукашэнку з сабой? Зрабіце яго такім самым самотным, які ён рабіў нас. А самая тупая традыцыя чалавецтва, ад якой яго трэба пазбавіць? Падпарадкаванае становішча жанчын. Як бы магла называцца ваша біяграфія? Я бы не хацела, каб у мяне былі біяграфіі, я б хацела, каб мяне забыліся ўжо на наступны дзень. А калі вы жывёла, то якая? Свіння. Чаму? Таму што свінні сентыментальныя, разумныя, любяць бруд, романтычныя, прывязчывыя і агрэсіўныя. Калі вы кніга, дык якая? Пералётны шынок Чэстертона. Давайте про Макдональдс. У вас быў перыяд дауншыфтинга нейкага, калі вы стаміліся ад НДА, беларускай культуры, беларускай палітыкі, беларускай журналісты і пачалі шукаць сябе ў не такім жыцці. Так. Чаму Макдональдс? Это быў 2020 год. Я хацела як наймага хутчэй знайсці працу, бо я лічыла, што я ўжо даўно жыву ў Польшчы, і я павінна гэтай краіне штосьці. І не магу сядзець, тады ў мяне быў перыяд беспрацоўя, які доўжыўся 21 дзень. Я падумала, што гэта зашмат, і я павінна штосьці хуценька знайсці. І тут на маё CV адказаў першы Макдональдс, дык я туды і пайшла. Яшчэ з цікавасці, таму што я люблю займацца новымі справамі. Мне было цікава, ці я дам рады ў Макдональдсе. Далі? Не, псіхічна не дала, і таму дастаткова хутка сышла адтуль. Справа ў тым, што там трэба шмат задачнасць. І лічыцца, што тыя, што на Макдональдсе стаяць на адным занятку, гэта няправда. Там вучаць усяму. І асабліва мяне даставала неабходнасць мыць машыну пасля Макфлары. Я магу прарэкламаваць гэтую фірму. Там усё вельмі па стандартах робіцца. Штодня гэтую машыну мыюць унутры разам з усімі правадкамі. І гэта абыходзяцца з усёй кухняй, і з усімі рэчамі, якія толькі ў Макдональдсе ёсць. Там ні адзін мікроб не выжыве. Вось чаму я рэкамендую, хаця гэта лічыцца шкоднай ежай, але калі ты не хочаш атруціцца, ідзі ў Макдональдс, і ты нічым не рызыкуеш. Тэхналогія там, канешне, трымаецца да міліметра. І мне спадабалася там працаваць. Але, відаць, гэта занадта ўжо было шматзадачна для мяне. Наконт вашых назіральнасцей. Я ж так разумею, што так ці інакш ёсць нейкі пісьменніцкі эгаізм, няхай і крок вельмі ён доўгі, раз у 10 гадоў кніжка, ёсць момант назірання. За чым вам там падабалася назіраць, акрамя машыны Макфлорі? За наведнікамі, канешне, хто як едзь, хто што замаўляе, хто прыходзіць, таму што гэта быў, можна сказаць, перыферыйны цэнтр польскай сталіцы, дзе навокал стаялі досыць старыя дамы, і туды прыходзілі людзі, якія жывуць там дзесяцігоддзямі. Некаторыя прыходзілі проста нават пасядзець, і іх не ганялі. Прыходзіў бяздомны, але чыста бяздомны. Ён сядзеў за ўсімі ежу, падбіраў, і яго не ганялі. Калі прыходзілі іншыя, то яго ганялі. І я любіла глядзець і вырашаць, хто гэта такі. І прычым у Макдональдс ходзяць прадстаўнікі ўсіх клясаў грамадства, і мае любімыя гэта былі квір-каралевы са стрыптыза насупраць. Усе ведаюць, што на Яна Паўла, там, дзе Макдональдс на скрыжаванні Салідарнасць, насупраць ёсць стрыптыз,
І вось дзяўчаты, квір-каралевы, ці хлопцы, якіх назваць я не ведаю, яны прыходзілі. Яны мне запомніліся як самыя ветлівыя, самыя вясёлыя, самыя радасныя, самыя астраумныя, дасціпныя і прыгожыя жанчыны. Бо я даўно заўважыла, што найлепшыя прыгажуні маладыя выходзяць з маладых высокіх мужчын. І вось я ўначы там было закрыта, толькі вакенка, я так любіла, як яны ўсоўвалі свае прыўкрасныя мордачкі, хлопалі доўгімі векамі, такімі стражікі на шчаках. Чалавек тут, а ресницы павекі тут, да? Так, дакладна так і было. І крычалі: «Мне, як заўсёды, як ты сябе адчуваеш, дарагая?» І я яму расказала, як я сябе адчуваю. Ну, это было такія трохі, як я сабе ўяўляю, нью-йоркскія матывы пасярод Варшавы. Вось, там было супер. У вас же кельнеркай вы яшчэ працавалі, так? Я працавала гастэсай, а не кельнеркай. Распавядзіце, будь ласка. Это значыцца, што я працавала у кінотэатры «Залатыя тэрасы», абслугоўвала імпрэзы, ну, там прынесці, прыбраць, Так. і раздавала ўлёткі. Але я нікога не абслугоўвала, у сэнсе я не насіла на сталы. Кельнерка гэта была моя мара, але так не патрапіла ў 100% кельнеркі. Это была моя мара, каб паехаць на авечыя выспы і там зрабіцца пажылой кельнеркай з варыкозам на нагах. Вось, ну, каб усе жыццёвыя мае мары ўжо былі разбітыя, каб я ледзь перасоўвалася на варыкозных нагах і каб на маім швэдры асядалі дробныя кропелькі туману. Бо падобна так заўсёды адбываецца на авечых выспах. Варыкозу мяне яшчэ няма. А на выспу, можа быць, я яшчэ і паеду, я не знаю, што я зраблю наступным разам. Распавядзіце мне, ласка, пра вашу дзейнасць і досвед працы соцработніцай. Як гэта па-беларуску правильно? Соц? Гэта называецца па-польску апякунка асоб старэйшых, скажем так. Апякунка старэйшых асобаў. Я памятаю, што гэта патрабавала ад мяне нейкага ліхаманкавага напружання ўсіх духовых і матэрыяльных сіл. Вы казалі пра тое, што прафесіянал у той сферы гэта чалавек, які умее нібыта рэгуляваць сваю эмпатыю. Так. А у вас, я так разумею, не атрымліваецца. Ці то ёсць, ці то няма? Не, я даволі абыякавы і халаднаваты чалавек, але я ж жыццё сваё пражыла і ведаю, што гэта такое боль, што гэта такое старасць, ці што. Я памятаю Ілюша, мой сябра, ён быў сацыяльным работнікам і распавядаў мне, што найгорш гэта мыць геніталіі жанчын. Бо на геніталіях старых і нерухомых жанчын накопліваюцца всялякія шмегмы, тваражкі, як гаварыў любяшчы агіду Ілюша, бо ён нічога не баяўся. І вось мне даводзілася мыць. Мне даводзілася варочаць, а моя самая любимая пацыентка, она была вельмі ўжо вялікая. Яна не магла рухацца, у яе быў паркінсон і цукрыца, і стапа дыябетычная, ну, это калі паміраюць пальцы, пазногці робяцца чорнымі. Яна такая павялічваецца. Павялічваецца, потым пачынае гнісці. Боль за ўсё, дарэчы, баялася не саплей, хаця соплі для мяне таксама жахлівы. Я баялася грыбковых стопаў. І вось, калі я працавала і рабіла ім педикюр, то гэты страх аднекуль сышоў. Я сядзела, рабіла гэты педикюр і думала: «Господі, паглядзі ты на сябе, ты робіш педикюр». І гэта было, як я з гары назірала. Але вось я цяпер уже там не працую, і я зноў баюся грыбковых стопаў. Я чытала пра такі касцюм старасці, які надзяецца, імітатар старасці, які абцяжарвае табе цела і так далей. І вось я бачыла папросту, як гэтым людзям цяжка. І як сказала моя пані Зофія, это ваша моя любимая, так. Яна была геолагам, і яна хадзіла, допустим, за 25 кілометраў з усім гэтым. Снаряга гэта называецца. Так, яна была глебаведам. Нават не геолагам, яна працавала ў Акадэміі навук у гэтым інстытуце зямлі. Цягала гэтыя ўсякія ўзоры па 25 кілометраў пяшком і поначы. Яна гаворыць: «А цяпер для мяне найвялікшая прыгода гэта данесці кубак у руцэ ад стала да рота і не расплюшчыць яго, не расплюскаць». І гэта сапраўды была для яе вялікая прыгода. А больш за ўсё яна перажывала, што яна не можа хадзіць у рэстарацыі. Паркінсон гэта ж... розум захаваў. І яна гаворыць: найбалючай, што ты ў гэтым целе зусім разгніваецца, распадаецца, маеш розум і пачуцці 19-гадовай дзяўчыны. Так і было. Так зіме і ёсць. Яшчэ я даглядала старога лётчыка, які 3 месяцы назад яшчэ быў маладым, даволі цвітучым мужчынам. Было яму толькі за 60, пад 70. Ён яшчэ нават сабе прыглядаў нявесту. Потым ён упаў і зламаў шыйку бядра, і за 3 месяцы ён ператварыўся у
у цалкам счарнелага чалавека, таму што чамусьці ягоная скура цалкам высохла, зрабілася як пергамент і пачала трэскацца ва ўсіх месцах. Вось гэта было сапраўды страшна. І дачка мне ягоная сказала, што чалавек ператварыўся з маладога мужчыну ў труп за 3 месяцы. Так хутка пачала з ім працаваць старасць. Вось, і ён нават ад клапоў не мог адбіцца, таму што да яго кватэры прыйшлі клапы, я прыходзіла, он быў увесь пакусаны, тому што не мог рухацца ўжо, так быў слабы. І гэта вось для мяне, як бы, быў досвед размовы са сваімі страхамі, погляду на свае страхі, спрыжэння на свае страхі. Я больш за ўсё на свеце баюся 3 рэчаў: катаванняў, нуды і непарушнасці, зняволенасці ва ўласным целе. Вось з нудою мне даводзілася сутыкацца, это сапраўды страшна. Са старасцю, хаця бы ў чужым целе, і нерухомасцю мне даводзілася сустракацца. І я прашу Господа Бога, каб мне ніколі не давялося сутыкнуцца з катаваннямі. Для мяне гэта вельмі цяжкія дні, таму што цяпер катаванні пачалі паказваць у жывым эфіры і пачалі іх выдаваць за норму і нават за добро. Мы ведаем, у якіх мы часах жывем. Адрезаных і скормленых языкоў. У горшых часоў цяжка сабе ўявіць. Пасярод сваіх найвялікшых страхаў вы не ўзгадалі смерць. То бок, няма у вас такога нейкага. Смерць – гэта хорошая рэч. Чаму? Тому што уявіце сабе, каб вы б жылі вечна, якое бы гэта было страшнае пакаранне. Гэта нуда, якую вы баіцеся, так? І гэта тая нуда, якую я баюся, калі ты ўжо ўсё зведаў, і ты не маеш куды падзецца. Жыць вечна – гэта пакаранне. Божа збаў. Я думаю, што калі-небудзь найвялікшых злачынцаў будуць караць бессмяротнасцю. Будуць іхны мозг, дапусцім, класці ў якую-небудзь у галаве прафесара Доуэля, і ён будзе жыць вечна. І вось яму ўжо не хочацца нічога, ніякіх уражанняў ні смакавых, ні слыхавых, ні абаняльных, але ён не мае куды ўцячы. Смерць благаславёная рэч. Вось пакутаў, да, тартураў, катаванняў я баюся. А смерці, я думаю, што яе як такой, можа, і не існуе нават. Я веру ў існаванне так званага таго свету, Бога. Мне таму не палохае. Чаму вы параўноўваеце старасць з зімою? Таму што заміраюць жыццёвыя функцыі, невядома, ці адродзяцца. І таму што ўсё робіцца адназначным. І таму што гэта чаканне поўнага застывання жыцця ў сабе. Але ў дрэва гэтае жыццё дакладна яшчэ раз адродзіцца. А ці ў чалавеку мы не ведаем. Это зіма. Магчыма, без вясны. Што такое шанец другой маладосці? Як для каго? Мне зараз другая маладосць, напрыклад. Тому што я захавала нармальнае здароўе і спадзяюся ім цешыцца яшчэ некаторы час. Мой сын вырас. Я не патрабую заводзіць новую сям'ю, зноў распачынаць гэтую катавасію, нараджэнне дзяцей, побыт. І зноў жа жанчына пасля 50, яна нікому не патрэбная. А гэта азначае поўную свабоду. Да, это другая маладосць, яна яшчэ лепшая, чым першая намнога. Таму што чалавек пляваў на свае комплексы ўжо. Яны ёсць, яны застаюцца з чалавекам. Бальшыня жанчын, я вам адкрыю таямніцу, усё жыццё змагаецца з пачуццём уласнай нікчэмнасці. Я не ведаю, як з мужчынамі, менш пра іх ведаю. А жанчыны многія змагаюцца з пачуццём уласнай нікчэмнасці, так? І непатрэбнасці, і лішнясці не раз, і самотнасці, нават калі ёсць блізкія. Я з усіх не гавару, але многія. А вось, і вось калі табе за 50, а ты нікому не патрэбная, свабодная і здаровая, то пачуццё уласнай нікчэмнасці не значыць ужо нічога. Болтаецца як хвосцік ззаду, ну і няхай болтаецца. А што гэта за ўзрост прыблізна? Это вы казалі, што вот 60 ўжо как бы фізіялогія пачынае на цябе ўплываць, там уже как бы ты адчуваеш, што старасць. То бок атрымліваецца другая маладосць, гэта колькі? 47-48. Ага. І да 60 прыблізна, да? Я пагляжу яшчэ, я яшчэ не дайшла. Можа, да 70 працягну, хто ведае. Я не ведаю, магчыма, я просто все перамяшаў у сваёй галаве, но мне чамусьці, вось калі я чытаў пра гэта, мне падалося, што гэта вось шанец другой маладосці, гэта старэць па-еўрапейску. Што вы думаеце на гэты конт? Я памятаю, што я тады была ў Парыжы, ў розных гарадах ездзіла і бачыла мноства гэтых прыўкрасных старых матылькоў, якія жывуць сваё прыўкраснае жыццё, так? Файна апранутыя, худыя, элеганцкія, якія фліртуюць з усім светам.
Ну, не так, што фліртуюць, каб здабыць сабе каханне. Яны фліртуюць з мужчынамі, з жанчынамі, з дзецьмі, з сабакамі, з пагодамі, Забава з уражаннем. Так. Свет ім падабаецца, так? І яны свету падабаюцца, і вось адбываецца ўвесь час нейкая алхімія паміж імі. І вось гэта я мела на ўвазе. Давайте яшчэ больш на захад пойдзем. Мне падалося, што вы былі нават узрушаны, і вельмі вялікае натхненне у вас адбылося ў ЗША, менавіта ў паўднёвай Каліфорніі. Чаму? Таму што гэта рай. Таму што гэта рай. Я памятаю, як моя бабуля гаварыла, ведаеш, што адбываецца ў раі? Там цёпла, светла, квітнеюць вялікія кветкі, вялізныя, як талерка. І там няма мух і камароў, і кляшчоў, і ніхто цябе не кусае. І акуратна туды вы паехалі ў рэзідэнцыю. І акуратна я туды патрапляю, што я бачу. Там зімой і летам адным цветам, вялізныя кветкі, трубы анёла, вось такія нейкія махровыя. Усё настолькі прыўкрасна, што аж вочы выбірае. Там няма паразітаў, там няма камароў і мух, там пастаянна свеціць сонца і заўсёды вечнае лета. І мне там таму вельмі спадабалася. Яшчэ мне ў іх пластыка спадабалася. Што... Вось гэта меня здзівіла. То бок вы кажаце, што ў іх проста, ну, у іх яна іншая. Плястыка небітых людзей. Мова цела іншая. Так, яны ходзяць свабадней. У іх пазваночнік расслаблены. Ён будзе табе ісці вось так. І пры гэтым ён не выпендрываецца і не гаворыць сабе, а ну-ка трымай спінку. Натуральна. Ён проста ідзе натуральна. Ён адчувае, што ён высокі, прыгожы, у яго ўсё жыцці адбылося. Ён жыве ў найлепшай краіне, у яго хапае грошай, каб жыць у Каліфорніі, таму што гэта страшэнна дарагое месца. А якая у нас пластыка? Мне ўжо цяжка сказаць, я даўно дома не жыла. Магчыма, там яно ўсё змянілася. Мне ў беларусах падабаецца бадай што ўсё. Не памятаю, хто з нашых пісьменнікаў пісаў, што ў беларусаў невысокія прыгорбленыя фігуры, як у ваўкоў, і пластыка ў іх ваўчыная. Раней мне таксама так здавалася. Але ў 2020 годзе я пабачыла, што пакаленні пасля мяне яны змяніліся. Яны ўсе парабіліся у бальшыні сваёй. І свабаднейшыя, і прыгажэйшыя, і вышэйшыя, і выглядаюць як нябітыя пакаленні. І таму, мне здаецца, што ўлады вырашылі быць цалкам жорсткімі, каб раз і назаўжды паламаць гэтую свабоду, у тым ліку і свабоду цела, у тым ліку і свабоду пластыкі, і свабоду вырашэння. І я вельмі радая за тых, хто паспеў уцячы. Мне падалося, ну, калі я чытаў вашы аповеды пра паўднёвую Каліфорнію, я з аднаго боку вельмі цешыўся за тое, што вам там было натуральна кайфова. І вы там былі інакавыя, так бы мовіць, да? Вы вельмі ад іх адрознівались, і мне падалося, што вы кайфавалі пры гэтым ад гэтага, да? Што прылятаюць людзі на вінтакрыл па-ўкраінску, на верталёце прылятаюць, а вы ходзіце пешшу нібыта. Але пры гэтым мне как это шчаміла мяне праз тое, што вы адчувалі сваю неадпавядальнасць гэтаму парадайсу, што вот нібыта вот парадайс не ваша эстэтыка. Гэта праўда? Гэта праўда. Змена пору года хаця бы. Вы не ведаеце, які гэта люкс, калі змяняюцца поры года. Ну, то бок, а люкс, ну, комфорт, это как бы не по-беларуску? Люкс – гэта не комфорт, люкс – гэта святло. Фіат люкс, няхай будзе святло. Так вот, люкс – гэта калі ўсё натхняльна. Успомніце Вівальді, напрыклад, ці Чайковскага, поры года. Яны ж недарэмна напісалі гэтыя рэчы. Таму што калі ты ўвесь час жывеш у вечнай вясне і ў вечным раю, то гэта ўсё прытупляецца і сточваецца. Верагодна, каб я там нарадзілася, то было б са мной ўсё нармальна, так? Але мне вельмі бракавала вясны, восені і нават зімы. Калі я жыла ў Беларусі і ўвогуле ў Еўропе, я думала, што ёсць 2 лішнія месяцы. Гэта люты і сакавік. А потым я падумала, што калі б не было лютага і сакавіка, то хто б цаніў вясну? І вось, калі я прыехала, а быў найгнюснейшы, я вярнулася адтуль, найгнюснейшы варшаўскі быў снежань, размоклыя газоны. Мяне вёз таксовшчыка, я говорю, господи, я з Каліфорніі вярнулася, якое шчасце. А ён гаворыць, вы гэтыя засраныя сабакамі газоны шчасце, але пані. І сказаў матнае слово. Я говорю, а вот ведаеце, што мне падабаецца нават тое, што вы толькі што сказалі. І я прыехала да хаты, і я ніколі не была такой шчаслівай у Каліфорніі, як я шчаслівая тут у Еўропе, прычым у гэтым куце Еўропы. Я хачу жыць менавіта тут, адчуваць сябе ментальна суседкай украінцаў, літувісаў, латышоў, чэхаў, палякаў, беларусаў, ясная справа. Мне тут цікава.
Я разумею, што гэта выключна ваша гісторыя. Але калі ты спажываеш там нейкі тэкст, то там час ад часу ты ся параўноўваеш з героем. І мне становіцца крышачку нават крыўдна. Нібыта я раблю выснову, што задавальненне, нармалёвае, добрае, цёплае, светлае жыццё гэта не пра нас, гэта не па-беларуску. Чаму я не правы? Конечно, вы не маете рации. Поглядите, а почитайте то, что пишут сродки массовой информации наши белорусские на выгнанні, альбо, скажем так, у свободных краях. И написывают вельми великие истории поспеху, яких досягнули наши люди в Америце, и причем досить хутко, праз 2-3 месяца жыцця там. А есть такие, которые подчиняли там уже великие бизнесы, зрабілі себе великие светлые чистые домы. Мне просто, відаць, необходимо трошки жыццёвага еўрапейскага бруду. Я люблю, калі ёсць усё, і кепскае, і добрае, калі ёсць гэты баланс паміж шчасцем і паныласцю. Мне просто падабаюцца памежныя станы. Это про нас. Толькі мы ўсе розныя. Лічацца, што беларусы маюць нацыянальны характар, і гэта сапраўды так. Але калі браць двух індывідуальных беларусаў, то адрозненні яны ж безумоўна будуць. А Аня мне гаварыла, которая моя была швагерка, што яна на Беларусі адчувала сябе глыбока нешчасным чалавекам, які жыве не сваё жыццё. Але калі яна пераехала ў Ізраіль, яна адчула, што гэта яе краіна, з якой яна ніколі не паедзе, і гэта краіна яе душы, дзе яна вельмі шчаслівая. І яна выснавала такую тэорыю, што ў кожнага беларуса альбо ў кожнага чалавека на белым свеце ёсць, па-першае, краіна, дзе ён нарадзіўся, native country, так? А ёсць краіна ягонай душы. У адных супадае і Беларусі краіна душы. А ў другога ёсць, напрыклад, Беларусі і Ізраіль. Альбо, як у маёй дарагой сяброўкі Ванды, ёсць Беларусі Літва. Альбо ў мяне Беларусі Польшча. Што новага вы даведаліся пра сябе за апошнія 3,5 гады? Што ў мяне цякучая асоба, і што ў мяне лабільная псіхіка, і што я не ведаю ані сваіх абмежаванняў, ані сваіх вартасцяў, і што мне з сабой цікава. Ці маглі бы вы забіць чалавека? Так. Як вы прыйшлі да гэтай высновы? Калі б што-нибудь ці хто-нибудь пагражаў бы майго сына, я б забіла з халоднай крывёй. Пра сына мне задаць. Глядзіце, я пакуль рыхтаваўся, удакладняльнае пытанне наконт вашага дауншыфтінга. Было выказана меркаванне, што пакуль рос сын, і трэба было выконваць матуліны абавязкі, вы працавалі, то бок у там журналістыку, з тэкстам звязаным, то бок хадзілі не на самую любімую працу, нібыта сябе закупорвалі. Калі гэтыя абавязкі нібыта сышлі, чалавек вырас, вы дазволілі сабе гэты дауншыфтінг. Наколькі гэта падобна на праўду? Гэта супадзенне, гэта не падобна на праўду. Я проста вычарпала сябе, спалілася і сышла, а з сынам гэта не мае нічога агульнага, бо я ведала заўсёды, што на кавалак хлеба я зараблю тым ці іншым чынам. А страшна вось дазваляць сабе гэты дауншыфтінг? Не абавязкова выходзіць з залатой там клеткі менавіта, але ўсё ж такі ісці ў невядомасць. Не, я чалавек легкадумны у такім сэнсе. Гэта ёсць нейкі механізм свабоды? Ці гэта нешта іншае? Гэта лёгкая прыдурачнасць, я думаю. Лёгкая прыдурачнасць і свабода – это розныя рэчы. Мабыць, у свабодзе больш адказнасці. Я часамі бываю вельмі безадказнай, усе гэта ведаюць. Вы сказалі, што на адной з сустрэчаў з чытачамі, што мы зараз знаходзімся нібыта вельмі блізка да 4-й сусветнай вайны. 3-й сусветнай вайной вы лічылі вайну халодную. Халодную, я лічу, так. Наколькі вы верыце ў тое, што гэта вайна здзейсніцца, што яна адбудзецца? У працэнтным разуменні, так? Давайте нават не так. Вот мы зараз з вами добра сядзім, комфортна вельмі ў Варшаве. Наколькі вы верыце ў тое, што... Сюды прыляцяць бомбы? Так. 40/60. 40 это не? 40 гэта так. Так. 60 гэта не. Як вам з гэтым? Нормально. Жыццё маліна? Не. А што? Лакрыца. Патлумачце. Страшна нясмачная рэч, у якой, аднак, нешта ёсць. Цікава. Дзякую вам вялікі. Вам дзякуй, што запрасілі. Вялікі дзякуй, што глядзелі гэта інтэрв'ю да канца. Калі гэта вам не цяжка, я ўпэўны, што гэта не цяжка, набудзьце, калі ласка, кнігу «Ева Віжнавец. Па што ідзеш воўча». Яна танюсенькая, усяго толькі 140 старонак, чытаецца вельмі проста і вельмі хутка. Таксама, калі ласка, падпішыцеся на нашы прадукты «Загляне сонца» і вось гэты канал «Жыццё маліна». Слава Ўкраіне, жыве Беларусь, разыходзімся.